Усім прывітання. Сёння субота, 4 траўня. Заўтра будзем святкаваць Пасху, і мы вырашылі адсвяткаваць яе ў Аляхновічах. Надвор'е таксама святочнае. Проста паглядзіце, якая прыгажосць. Якія фарбы ў прыроды. Уже паўсюль квітнее бэз, розных колераў. Вельмі прыгожа. Перад дарогай вырашылі зайсці перакусіць у адну з нашых любімых кафешак валёнкам. Я взяла маркоўны крем-суп і дранікі, а ў Дзімы нарвежскі сняданак. Ось. Маркоўны супчик, дарэчы, вельмі смачны, я ўжо паспрабавала. Купілі вось такую пасху, у мінулым годзе бралі. І нам вельмі спадабалася, у гэтым годзе вырашылі таксама набыць. Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Все, мы уже на месте. Приехали в Аляхновичи. Надворье, конечно, супер. Все такое кольоровое, ружовенькое, зелененькое, пригоженькое. Ой, дома нават дыхаецца лягчэй. У нас тут нейкія спевы святочныя. Расскажи, утро ясное, где с любимой мы счастье найдем. Может быть, вот на этом свидании, может, в доме, котором живем. С праздниками! У Аляхновічах таксама квітнее бэз. Вельмі люблю. Травень за бэз. Просто паслухайце, якія гукі прыроды. Мы з Дімкай дапамагаем бабулі. Нясем ваду на агарод. Агарод у нас далёка ад дома, ісці пеш 10 хвілін 15-20. І бабулі ўжо гэта вельмі цяжка рабіць, таму калі мы прыязджаем, стараемся пару бутэлечак заўсёды аднесці. Ну, дарослы чалавек. Аляхновічы так расстроіліся за гэты час. Раней нашы агароды былі дзесьці тут. Але зараз тут вырасла цэлая новая вуліца. Я, на жаль, запамятавала назву. Ой, по-моему, яна называецца Нагорная. А магчыма і не. Але калі я расла, у маім дзяцінстве гэтай вуліцы увогуле не было. Пасёлак скончыўся на вось гэтых дамах. Там мы называлі новыя дамы. Але зараз ужо ўсё. Не, прабачце, памылілася, вуліца называецца Дружная. Захад просто неверагодны. І вось пачынаюцца ўжо нашы агароды. Яны ўжо тэрытарыяльна знаходзяцца, падаецца, у іншай вёсцы. Яна называецца Вайтэлі. Але ўсё ж яшчэ нашыя. Наш агарод вось там, зараз пакажу. Вось наш агародзік. Тут маліна, трускаўкі, крыху бульбы, крыху памідораў, крыху агуркоў. Так што ёсць што
Ёсць што садзіць, ёсць што ўжываць. Пчёлкі працуюць. Спадзяюся, на камеру чуваць. Проста шпацыруем і кайфуем ад прыгажосці прыроды, ад пахаў, ад гукаў. Проста паглядзіце, якая прыгожая яблыня гэта, Дзімка. Напэўна. Просто кайф. Тут прыгожы дворык шматпавярховіку. Засадзілі рознымі кветачкамі, дрэўцамі. Таксама без. Мы ідзем, тут музыка гучыць. Мы думалі, што дыскатэка ў клубе праходзіць, яна ў нас бывае па суботах. Вось, але не, яна гучыць з качалкі. Цікавая гісторыя качалкі, насамрэч, што мясцовыя жыхары самі проста арендавалі памяшканне, прынеслі самі свае розныя абсталяванні. Вось такая качалка тут унізе ў падвале. Вось. Прынеслі самі свае розныя абсталяванні, якія там елі, бегавыя дарожкі, і вось там, ну, гэта некаторая колькасць людзей проста аплачвае качалку эту. Мне падаецца, вельмі круто. Усім прывітанне, вось наступіў Вялікдзень. Мы ў Аляхновічах, зараз ужо будзем святкаваць. Усіх, хто таксама адзначае гэты дзень, шчыра віншую са святам. Няхай у вас усё будзе добра. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. Маці вось тут у нашым пакоі павесіла фотаздымкі. Вось тут моя старэйшая сястра Ліля, а тут я. Вельмі цікава паразглядаць. Вось адзін з маіх самых любімых фотаздымкаў. Я са сваім любімым котом Леапольдам. Сонейка прыгожа адлюстроўваецца на канапе. А вось тут з акна бачны Бэс. Від, які мы заслугоўваем. Колькі кніг. Палова тых, што мы чыталі ў дзяцінстве, і ўжо некаторыя новыя. Цэлая такая вялікая палічка. Выйшлі прагуляцца, назад паедзем толькі ўвечары, таму можна яшчэ атрымаць асалоду ад надвор'я. Вось, таму што яно проста цудоўнае сёння. Як і учора, але, напэўна, яшчэ больш цёпла, да? Карацей, проста влог пра Бэс, таму што я не магу на яго наглядзецца. А вось тут я заўсёды прапаноўваю зрабіць нейкую алею ці парк, каб людзі маглі гуляць спакойна, паставіць тут скамеечкі. Вось, але хто да мяне прыслухаецца? Я ўжо год 5 не жыву ў Аляхновічах стала пастаянна. Зразумела для сябе, што мне камфортней жыць у вялікім горадзе пакуль што. Але вось гэта адчуванне, калі я тут у вёсцы, у роднай, яно ні з чым не параўнаецца. Бо, напэўна, толькі тут я адчуваю сябе так па-роднаму, так лёгка, і нішто вырушыцца, карацей, у маім сэрцы. Проста цэлае поле стакротачак. Вельмі прыгожыя кветачкі. Маленечкія. Клас. А там цэлы гасцінец з тюльпанаў пасаджаны да дома.
таксама вельмі прыгожа. Уже 10 хвілін стаім на гэтым гасцінцы і кайфуем ад прыгажосці, ад кветачак побач. Просто кайф. Зараз ідзем па вуліцы Зарэчнай, і я ўспомніла, што менавіта тут навучылася катацца на ровары. Мы з бацькам прыйшлі сюды, ён мяне пасадзіў на ровар, трымае ззадзі мяне за багажнік, і я еду, так паварочваюся, пытаюся: бацька, ты трымаеш? Ён такі: трымаю. Я еду далей, пытаюся: бацька, ты трымаеш? Ён такі: трымаю. Я таксама далей еду, а потым я пытаюся: бацька, ты трымаеш? І ён недзе там мне ззаду крычыць: да, трымаю. Я абарачваюсь, а яго ўжо няма. І вось так я навучылася і вельмі добра каталася. Так што вось такая схема спрацавала. Вось такая вось вулачка прыгоженькая. У мяне на гэтай вуліцы жыве дзядзька, цётка і браты. Зараз уже, канешне, все параз'ехаліся, але палову дзяцінства я вось тут і правяла. Певень з курыцай. Нешта абмяркоўваюць. Ось такая прыгажосць зверху. Мы перайшлі чыгунку. І вось такі від на Ляхновіча зверху. І царква бачна ў Вялікдзень. Шмат людзей, все едуць дадому. А мы толькі вечарам поедем. А вось цягнік едзе на Мінск. Ідзем па вуліцы Цэнтральнай. Раней тут размяшчалася уся галоўная інфраструктура Ляхновіч, і дзіцячы садок, і сельскі клуб, і амбулаторыя, і галоўная крама. Але зараз, канешне, тут уже нічога няма, і гэта проста такі цікавы раён. Просто целое поле засеяно кветками. Ну и, конечно, дзімухоўцы. Вось адсюль вельмі добра бачная цэнтральная вуліца. Это, можно сказать, першыя дамы ў Ляхновічах. Вось такі былы цэнтр. А зараз мы ідзем на Сонечную вуліцу. Дзеля гэтага трэба было так падняцца. Такі рэльефчик. Вось. І пойдзем ловіць сонца на Сонечнай вуліцы. Вось такія краявіды на Сонечнай. Димка, не дарма ішлі? Абсолютно нет. Мы былі б не мы, калі просто прагуляліся і пайшлі дадому. Мы зайшлі на нейкае садовае таварыства. Як оно называецца? Купалінка Мас, так. Вось, і прагуляемся тут яшчэ. Мы уже тут былі мінулым летом, нам спадабалася, але тады мы попали под такі моцны дождж. Нас моя мама выратоўвала, несла нам парасоны. Вось, а зараз ужо дождж навряд ці пойдзе. Вось так, зараз покажу крыху, як тут усё. Димка кажа, подстрижений газончик, аж хочеться повалятися. Може, давай, Димка? Чому б і ні?
такая мапа земельных участков. Димка, что тут цікавого? Всем покрасить шрубы воды не будет, пока не покрасим. А, шрубы запекров. Воды не будет, пока не покрасим. Забыли все. Будет проведена проверка. Казнить нельзя Камиловой. Да. Клево. Автолавку не поспели. Блин, цікаво було б на автолавку ще прийти. Белозор все еще живе. Слушайте, на место. Аккуратненько тут. Тут ще можна, конечно, шпацировать и шпацировать, але мы только крышечку пройшли. Тут прям вон стяжинок этих. Ой, великое садовое товариство. Ну что, Димка, пошли? Да. Мы уже вышли из садового товариства. Что, Димка, як тебе шпацер? Ой, шиковно. А ось там уже наши доми. Так что хутко дойдем. Так само вельми люблю гэтую вулицу. Такая маленечкая. Ой, коточка сядзіць там. Да, і вось. Просто у нас атрымаўся влог Беза і котак. Па што бяжыш, воўча? Сколькі садоў. Все квітнее. Самае прыгожае просто надвор'е гэта ў траўні.